Мінула ўжо больш за 2 месяцы з моманту смерці 14-гадовай дзяўчынкі ў бальніцы гораду Ельск, што на Гомельшчыне. Аднак сям'я дагэтуль не атрымала ніякай афіцыйнай інфармацыі пра хаду следства ці вынікі экспертызы. З гэтай нагоды бацька школьніцы ў сацыяльных сетках падзяліўся сваім болем. 2 месяцы у мяне няма дачкі. Я шукаю яе кожны дзень, кожны вечар на дварэ, на гаўбцы я спрабую выглядаць сваю дачку. Мне не хапае яе, яна была мне вельмі дарагая. Гледзячы на іншых дзяўчатак, я бачу сваю дачку. Час лечыць? Не. Таму я прашу паведаміць мне, што адбываецца цяпер. Напрыканцы траўня дзяўчынку з кашлем і хрыпамі даставілі ў бальніцу Ельску. Пасля прызначанай кропельніцы стан пацыенткі рэзка пагоршыўся. Яна страціла прытомнасць і трапіла ў рэанімацыю. Бацькі некалькі гадзінаў чакалі хуткай дапамогі з Мазыра, якая не адважылася перавозіць дзіця з увагі на цяжкі стан. Позна ўначы прыехала другая брыгада з Гомля, але было запозна, дзяўчынка памерла. Афіцыйна следчы камітэт заявіў пра пачатак перавярання, а Міністэрства аховы здароўя пра службовае расследаванне. Чарговы удар па замежных інвестарах з так званых недружалюбных краінаў. Эканамічныя чыноўнікі ўвялі шэраг абмежаванняў на вывядзенне бізнесоўцамі прыбыткаў. На нацыянальным прававым інтэрнэт-партале апублікавалі пастанову Савета міністраў нумар 395, якая рэгулюе выплаты дывідэндаў. Пра тое, як гэта можа паўплываць на беларускую эканоміку, Юлія Цяльпук. Што зарабілі вашыя, але гэтае правіла распаўсюджваецца не на ўсіх. Гэтак для бізнесоўцаў, якія маюць удзел у беларускіх прадпрыемствах, а паходзяць з так званых недружалюбных краінаў, Саўмін Беларусі ўсталяваў новае абмежаванне на выплату прыбыткаў з рэмаркай, якую акрэслім адразу. Абмежаванне не распаўсюджваецца на выплату прыбытку або дывідэндаў замежным удзельнікам, уласнікам маёмасці, якія атрымалі дазвол абласнога Менскага гарадскога выканаўчага камітэту. Простымі словамі, калі вы замежны інвестар з краіны, якая ўвяла санкцыі супраць Беларусі, заробленыя там грошы атрымаеце толькі з дазволу чыноўнікаў. Калі прадпрыемства хоча выплаціць інвестару суму меншую, чым 840 000 рублёў, трэба таксама, каб колькасць яго работнікаў складала прынамсі 70% ад леташняй. Каб не было пратэрмінаваных крэдытаў у беларускіх банках і даўгоў у падатках, пенсійным фондзе і заробках. Для буйных сумаў звыш 840 000 рублёў дадатковыя умовы, у тым ліку абавязковае інвеставанне ў беларускую эканоміку і заробкі для працаўнікоў не меншае, чым 3,5 мінімалкі. У ПВТ 11,5 мінімалак. У спісе каля 2000 інвестараў, што падпадаюць пад абмежаванне. Выводзіць прыбыткі яны не могуць наўпрост на замежныя рахункі, а толькі на адкрыты ў беларускім банку. І выдаткоўваць гэтыя грошы павінныя на мясцовыя інвестпраекты, набыццё каштоўных папераў ці трымаць на дэпазітах. Згодна з новымі правіламі, банкі будуць ідэнтыфікаваць ахвочых перавесці дывідэнды па спісах ад Міністэрства юстыцыі і Міністэрства фінансаў. Юлія Цяльпук, Белсат. Беларусь – нафтавая дзяржава яшчэ з савецкіх часоў. Найбуйнейшае радовішча – Рэчыцкае, дзе здабываецца каля 40% усяе беларускай нафты. Што праўда, агульныя аб'ёмы айчыннага чорнага золата куды сціплейшыя за апетыты таго, хто ўсе гады свайго кіравання Беларусю шукае, чаго б яшчэ выцягнуць з нашай зямлі. Як Лукашенка шукае беларускую нафту і якія перспектывы гэтых пошукаў у матэрыяле Валеры Руселіка. Колькі Лукашенка кіруе Беларусю, столькі і шукае нафту. Адчувае чалавек, што калі дзесьці добра пакорпацца, то можна штосьці абавязкова знайсці. Ну і ўрэшце, хай сабе чорнае, але ўсё-ткі золата. Атрымліваецца, аднак, не вельмі. Або, прынамсі, не гэтак, як хацелася б. Толькі сёлета Лукашенка ўжо другі раз склікаў нараду, на якой зноўку патрабаваў ад нафтавікоў і навукоўцаў знайсці якое-небудзь вартае радовішча. То есть вы понюхали, пощупали, да. Беларуснефти, говорится, бури. Мы на сегодня и работаем именно так. Вначале проводится работа, обоснование, забурка, определяются запасы углеводородов и после этого передаем Беларуснефти для последующей доразведки. Они берут, бурят и получают воду.
Пры гэтым публічны разнос, які Лукашенко ўчыніў нафтавікам, выглядае прынамсі дзіўна і пярэчыць зноўку ж афіцыйным лічбам. За апошнія 7 гадоў агульны аб'ём здабыванай беларускай нафты павялічыўся амаль на 500 000 тоннаў на год. А толькі за паўгода сёлета рост здабычы склаў 4,5%. Пры гэтым сёлетнія планы і ўвогуле перавышаюць максімальныя аб'ёмы здабычы нафты за ўсе гады кіравання краіною Лукашэнкі. Сегодня это хорошее подспорье не только для Гомельской области, потому что основная зарегистрированная, скажем так, субъект хозяйственной Беларуснефть находится в Гомельской области, но и в целом для Республики Беларусь, потому что вся добываемая нефть, а в этом году мы планируем добыть чуть больше 2 миллионов тонн, перерабатывается на белорусских НПЗ, в частности на Мозырском НПЗ. И мы всегда можем сравнить то качество нефти, которое добывается в Беларуси. Я вам скажу, что она легче, чем российская, более качественная, там больше выход светлых нефтепродуктов. И плюс развитие и обучение наших специалистов позволяет Беларуснефти уверенно выходить на мировые рынки услуг. Да таго ж, беларускія адмыслоўцы распрацоўваюць нафтавыя радовішчы літаральна па ўсім свеце. Таксама, як ні круці, капеечка ў беларускі бюджэт. Дык каму ж верыць, нафтавікам, якія здабываюць нафту, альбо таму, каму гэтай нафты ўсё адно мала? Калі мы будем аналізаваць здабычу нафты, то ў Беларусі ідзе сталы спад. Калі ў 80-х годах здабыча дасягала 2 мільёнаў тонн, то цяпер яна складае каля 1,5 мільёнаў тонн. І вось, глядзячы на гэты графік, то мы можам паглядзець, што нафтавікі, па сутнасці, змагаюцца за больш плоскае зніжэнне гэтай лініі нафты, каб яна была больш стабільная і меншы быў спад. Што тычыцца рыторыкі і гістэрык Лукашэнкі, то гэта частка яго стылю кіравання пра страх. Ён не столькі цікавіцца нафтавымі вынікамі, колькі падтрымлівае асабістую вертыкаль кантролю праз абвінавачванні, бо яго усе вінаватыя, акрамя яго самога. То бок крычы, не крычы, беларускай нафты ад гэтага больш не будзе. Каб было зразумела, нафта ў Беларусі ёсць, а праблема ж у тым, што ўжо распрацаваныя радовішчы амаль вычарпаныя, а знойдзеныя новыя занадта дробныя альбо вымагаюць сур'ёзных выдаткаў на інфраструктуру. То бок зноўку ж нерэнтабельныя. А таму замест таго, каб папросту прадаваць карысныя выкапні замежнікам, дзеля чаго шмат розуму не трэба, беларускай эканоміцы ўсё-таки варта больш разлічваць на продаж паслугаў, досведу, уменняў. То бок не сыравіннага, а інтэлектуальнага рэсурсу. Як думаеце, атрымаецца? Валер Руселік, Белсат. Непагадзь працягвае сваё ўладарства гэтым летам. Раніцу серады моцная залева абрынулася на Менск. Навальнічны фронт выклікаў масавыя падтапленні ў розных раёнах сталіцы. У выніку на 16 адзінках праезнай часткі вада паралізавала рух. Былі спыненыя маршруты грамадскага транспарту. Работнікі МНС усю раніцу адпампоўвалі ваду з тэрыторыяў прыватных дамоў, а таксама дапамагалі зліквідаваць наступствы стыхіі не толькі ў сталіцы, але і ў рэгіёнах. Далей відэа пра непагадзь прапаную паглядзець без каментара.